Для мамы псіхолог параіў практыку, каб параўнаць тое, як яна лічыць павінна была рабіць ідэальная мама і як яна рабіла насамрэч. А потым запытацца ў сваіх блізкіх знаёмых і сваякоў, ці была яна добрай мамай, ці не вельмі. И до 12 лет я что была? Какая я мать тогда? Одним словом. Опять безответственная. Опять безответственная. Жанчына расказала, што пачуццё віны, якое вымушае яе думаць кепска пра сябе, наступае хвалямі. І пасля гэтага практыкавання яна расплакалася. Напэўна, гэтыя слёзы былі патрэбныя ёй, каб яшчэ раз адпусціць сябе і дазволіць сабе быць не ідэальнай мамай. Усе мы робім памылкі, усім нам цяжка, асабліва, калі на жаночыя плечы узвальваецца увесь цяжар выхавання, зарабляння грошай, утрымання дому. Не зможаш ты быць ідэальнай, нават калі вельмі хочаш. Ды і не трэба.